Майами, 1985 год. Гей, а дозвол на стрельбу есть? Конечно, зараз покажу. Чапляльний гук. Нахуй гэткую гульню! Тебе нахуй! Потрібна допомога! Клішці конкюри! Так, гэта мой біцепс. Даруй, малая. Алло. Аркадний автомат ошалів, забиваю всіх тут на вулицях. Приїжджай хутчей, потрібно 2... Что ты будешь робить? Свою працу. Конец гульни. Я поліцейський, самый лепший у гэтым горадзе. То пачалося шмат гадоў таму. На адной з змен мы з маім напарнікам пераследавалі таемнага майстра кунг-фу. Ты арыштаваны, Маздан. Давай без глупстваў. Выдатна, вуча. Гэта пачвара магла забіць нас абодвух. Але халера, ты лепшы напарнік на гэтым свеце. Дзякуй. Было з каго браць прыклад. Ты для мяне нібы бацька. Адным ударам ён рассек майго напарніка, які памёр амаль імгненна. І не паспеў я спусціць крок, як мяне ударыла маланка і укусіла кобра, страціўшы прытомнасць. Я пабачыў старажытны храм і манахаў, якія вывучалі кунг-фу. У іх было пророцтва пра новы стыль кунг-фу такі магутны, што толькі адзіны чалавек мог ім авалодаць. Абраны герой. Апрытоміўшы, я пабачыў кунг-фу майстра, які бяжаў на мяне. Я чуў, як маё цела ператвараецца ў нейкую кунг-фу пачвару. Ты обраный герой! Грок, кто там? Гамон пришел твоим зубам.
Пам'ятаю той день, я ношу стужку тканини за день того кунг-фу майстра. Я вирішив використовувати свої нові кунг-фу сили, як змагатися з злочинцями. Гэтак я постав найлепшим поліцейським. І зараз моє ім'я Кунг Ф'юрі. Девід Сандер у ролі Кунг Ф'юрі. Трицератопс у ролі Трицеракопа. Ніяких оправдань у Кунг Ф'юрі. Я тільки з Гаруканкаму. Одних пошкодженням на 50 мільйонів. Не мертвого шлиха, як того москаля подворшай. Да і як я мушу розтлумачити все це газетчикам? Ти ж холера ледь половину квартала не розборив, розумієш? Ви ж самі казали розібратися. Я казав працювати по уставу. Не верзілу хто. Ніхто інший не мог спинити цей аркадний автомат, і ви це ведаєте. О, мужик, послухай мене, Кунг Ф'юрі. Тобі треба почати працювати по уставу, як і всім нам. Тому доручаю тобі нового напарника. Чого? Да в шмоні я працюю один. Ні, братка, вже ні. Повітай свого нового напарника, Трицеракопа. Радий познайомитися, Кунг Ф'юрі. Радий буду працювати разом з тобою. Ти для мене ніби батько. Я працюю один. Або ти працюєш з Трицеракопом, або будеш знятий з праці. У такому випадку я звольняюся. Да, я зробив ті аналізи, про які ти казала. І да, я не позитивний. Да ні, ніяких проблем. Дай мені телефон. Это что за холера? Шеф, макни козу аппарата. Это полиция? Так, это полиция. Нахуй идите! Треба адсачыць гэты выклік. Але гэта немагчыма. Не для мяне. Хакерман! Это самый могутный хакер у свете. Иди за мной. Я трыангуляваў гэты выклік і адсачыў таго, хто нам тэлефанаваў. Яго імя Адольф Гітлер. Гітлер. Самы страшны злачынца ў гісторыі. Вы яго ведаеце? Ну, калі так мовіць. У 40-х годах Гітлер быў чэмпіёнам кунг-фу. Ён быў настолькі паспяховым, што вырашыў змяніць сваё ўласнае імя на Кунг Ф'юрер. Але на гэтым ён не спыніўся. Ён ведаў пра родстве Кунг Ф'юрі і сам хацеў займаць гэтую пасаду. Таму ён разам са сваімі салдатамі эксперыментаваў цэлымі гадамі. Але вынікаў у выведзенні свайго Кунг Ф'юрі яны гэтак і не атрымалі. Аднойчы ён наўпрост знік з зямлі. І ніхто яго больш не бачыў. Дагэтуль. Яму здаецца, што праз забіццё Кунг Ф'юрі ён сам можа пастаць Кунг Ф'юрі. Ён падарожнічаў па часе, каб дабрацца сюды. Таму, мабыць, у мінулым ён і знік. Дык што ты будзеш рабіць? Сваю працу. Я павернуся назад у нацысцкую Германію і заб'ю Гітлера назаўжды. Як ты збіраешся гэта зрабіць? Не ўпэўнены. Патрэбна штосьці кшталту машыны часу. Ну, пачакай.
За допомогою RX-модулятора я можу обвести обмежування мейнфрейма і дати посилку на люстеркову запамповку. А зараз по-чоловічому. Я кажу, що з правильним алгоритмом я можу хакнути тебе назад у часі. З усім як машина часу. Ну тоді... Час хакінгу! Ви впевнені, що хочете хакнути час? Так? Ні. Так. Час хакінгу. Хакнута гадов. Помилка, ви хакнули за шмат часу. О, ні! Холера! Гэта ж лазерный раптор! Яны ж павыміралі тысячагоддзі таму! Ты кто такая? Мое имя Барбара Янна. Які гэта год? Гэта эра вікінгаў. Дык вось чаму тут лазер-раптары? Курва! Я занадта далёка ў часе. Табе трэба сысці з гэтай даліны, бо тут жыве процьма лазер-раптараў. Мы сустрэнемся на боскім шляху. Катана прыйдзе тебе туды. Што за катана? Я катана. Я отвезу тебя до Асгарду. Отвезешь на чем? Дык, хто ты? Я полицейский, з будучыні. Я адправіўся ў мінулае, каб забіць Гітлера, але, здаецца, мяне закінуў занадта далёка. Гэтак я тут апыніўся. Я ведаю некага, хто можа табе дапамагчы. Глядзіце ж, гэта я, Тор, сын Одзіна і вартавы чалавецтва. Зацаніце бяцуху. Бяцуха выдатная. Дзякуй, братка.
Дык... Аб чым я... Тор, гэта... Конф'юры, ён паліцейскі з будучыні. Так, мне трэба ў нацысцкую Германію, каб забіць Гітлера, таму я быў бы... Досить! Час молоту! Ідзі ў гэты партал і апынешся ў нацысцкай Германіі. І удачы табе, кунф'юры! Дякуй, Тор. Ну, падобна, што тут мы размінемся. Гей, коп з будучыні, куды ты ідзеш? Ведаеш, вось, вазьмі мой нумар. А праз гэта можаш патэлефанаваць мне. Гэта персанальны пераносны сотавы тэлефон. Ён ужывае 645 каналаў сувязі, змяшчае 10 нумароў хуткага набора і мае электронны замок. Гэта сапраўдная рэвалюцыя ў камунікацыях, якая дазваляе шматлікім людзям тэлефанаваць наўпрост са сваёй машыны. Нацистская Германія. Din mustasch är ju helt kaputt för fan. Då får du ju abraken. Abraken? Han ser inte klok ut. Mein Mustache. Das ist eine ariske Mustache. Nej, this is arische mustasch. Det där ser ju för fan ut som könshåret på en herrelös hund. Ja, det var ju lustigt sen ni er sagt det. Det ser ut som du har trillat in i röven med lite lim på läppen bara och dragit tillbaka så det fastnar. Det här är en arische mustasch. Man får ju skämmas för det. Det ser inte klokt ut. This is eine arische Mustache. This is a sehr gut Mustache. Ska du börja bölen nu plötsligt också? Ska du bölen till mutter? Ja, är du en liten bölen? Deine Mustache... Deine Mustache... Din mustasch, du får ta bort den. Den ser inte klok ut, säger jag. Wo ist das Tank? Потанчим. Я найвеликший кунг-фу майстер у історії! Так, хлопці! Дякую вам! Дякую всім! Ходім поруч. Майна рука! Майна рука! Зовіть його! Ведаеш, навошта патрэбна спіна?
На її можна опертися. Ага! Гамон тобі, конфюри! Больш ніхто не спинить мене і мою армію смерті! Дякую, хлопці! Якого чорта? Забійте їх! Ну все, Гітлер. Конець вечерини. Руки до гори. Гакерман, ти бачиш конфюри? О, ні, ми спознилися. А ты что за холера? Зовуть мяне Кобра. Я долго тебе цакаў, кунг-фюры. Я твоя духовная звёліна. А гэта что за место? Гэта нябёсы. Здаецца мне, ты памёр. Чаго? Але выглядаю ўсё так рэалістычна. Так. Не, тут усё за праўду. Спадар Кобра, я офицер полиции. Тому прошу, отправь меня назад на землю. Пронто. Даруй, я не могу с этим допомогти. Ведаешь, ты мертвый. Ты арештованы. Сяго? Перешкоджай правосуддю. Ты порушаешь закон. Що курва здарилося? Я гакнув пулю у твоїх ранах, конфюри. Дякую.
Вітаю сердечний тебе і твоїх сябров у Германії. Ми не такі різні, ведаєш, ти і я. Бачиш, ми маємо свій крутой стиль. Бачиш, криху червоненького ось тут. Це ж крутезно. Ми обидва володаємо кунг-фу. Леді! Ці ось забойства людей. Я люблю це. Ти я бачу так само. І це крутезно. Приєднайся до мене. Ми ж як брати. Такі подобні. Ми ж як два боки одної монети. Ядри. Чого? Матка боска, навіть пилу не засталося. Головне, що його больше нема. Даруй, что не верую тебе, Трицеракоп. Ты найлепший партнер, який може бути. Я вернуся з будучи для тебе, кунг-фюри. Бо, братка, люблю я тебе. Важно працювати у команді. Ну, що будеш далі робити, кунг-фюри? Ну, я збираюся вернуться до офісу. Здається, справоздача буде товщезная. Два дні тому, у будучині. Отчиніть двері, Хофф. Даруй, Ф'юри. Я не можу цього зробити. Отчиніть двері, Хофф. Пробач, я не могу дозволить тобі отчинить двері, Кунг-Фюри. Ти отчини двері, холера. Пробач, я не могу дозволить. Ти отчиниш двері. Тобі ніколи казали не устрешувати. Хофа 9000. Хофф 9000. Ну і паскудник. Ну и смейте! Матка боска, навіть пилу не засталося. Головне, що його больше нема. Конець гульні. Ну, почекай. Я бачу гэты символ раней. Недзе. Гитлер. If we're gonna make it like a true survivor, we need some action. If we wanna take our love away from here, we need a living passion to believe in, burning hearts and a brand new feeling. Action. If we're gonna make it like a true survivor, the hero stands alone when all is said and done. The enemies are falling one by one. Out of time, running in and out of time. Hear the ticking of the countdown clocks tonight. God, we need some action. If we're gonna make it like a true survivor, we need some action.